Дрэнныя навіны для Лукашэнкі прывёз яго чарговы госць. Мінску прымалі губернатара расійскага Прымор'я Олега Кажамяку. Вы можаце яго памятаць па вызваленні Сафіі Сапегі. Тады ён асабіста прыехаў сустракаць дзяўчыну з беларускай калоніі. Цяпер жа ён завітаў да Лукашэнкі і не вельмі таго парадаваў, бо будаўніцтва важнага для беларускай улады порта ў Прымор'і адкладваецца на нявызначаны тэрмін. Гэты праект актыўна абмяркоўваўся цягам 24 года на самым высокім узроўні. Беларускае кіраўніцтва успрымала яго як стратэгічны. Лукашенко нават асабіста сустракаўся з губернатарам Прымор'я, каб абмеркаваць порт, а ў студзені 24-га група беларускіх спецыялістаў нават ездзіла ў Прымор'е шукаць месца пад будоўлю. Планавалася, што новы порт стане ключавым транзітным вузлом для паставак беларускай прадукцыі ў Кітай. Разглядаліся магутнасці перавалкі да 10 мільёнаў тонн угнаенняў штогод, што фактычна адпавядае аб'ёмам беларускіх паставак каійных угнаенняў, якія раней ішлі праз літоўскую Клайпеду. Але ж пакуль, як бачым, усё гэта паставілі на паўзу. Прычына крыецца ў занадта высокай ключавой стаўцы Цэнтрабанку Расіі, што істотна павялічвае кошт крэдытаў і інфраструктуры.